Дзень добры, панове! Вёска Празарокі. А знаходзіцца гэта вёска ў Глыбоцкім раёне Віцебскай вобласці. Былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, што да назовы, паважанае панства, то, відаць, яна паходзіць ад слова «зарок». Гэта значыцца клятва. Ну, а магчыма і ад слова празарыты, ну, ці празарлівы. Гэта значыцца вельмі разумны, унікальны. Ну, дык што, паважанае панства? Заглянем, што ў гэтай вёсачцы ёсць унікальнага. Наперад! Вёска Празарокі, паважанае панства, она стаіць якраз вось на старажытным колішнім шляху. Гэты шлях калісьці вось ён звязваў два нашыя гарады, гэта Полацак і Вільню. І гэты шлях ён быў збудаваны яшчэ ў часы Полацкага княства. Відаць, будавалі яго полацкія князі. Ну, але завуць гэты шлях Альгердавым шляхам. Ну, чаму? Таму што кажуць, што вось ён быў закінуты гэты шлях доўга, і князь Альгерд яго аднаўляў. Па-новаму гаціў тут гаці. Ну, правёў рамонт вось гэтага шляху, таму і завуць Альгердаў шлях. Ну, і гэтым вось шляхам калісьці Альгерд са сваімі ваярамі ішоў, значыцца, на Маскву, і гэтым шляхам калісьці з Полацку ваяры ішлі на Грунвальд. Першыя ўзгадкі аб гэтым вось паселішчы, паважанае панства, яны, значыцца, былі яшчэ аж у 16 стагоддзі. Ну і тут вось быў, тут быў маёнтак, які належаў нашым з вамі вялікім князям. Ну, а ў летапісы Празарокі патрапілі, ну, у сувязі з такім вось выпадкам. У 1523 годзе наш з вамі вялікі князь Жыгімонт I, ну, па мінушцы стары, з гэтага свайго маёнтку Празарокі дорыць панцырных сялян Івану Глебавічу Корсаку, і аб гэтым запісалі тады вось у летапіс, і вось гэты 1523 год і лічыцца першай узгадкай аб Празароках. Гэта ўсё адбывалася ў 16 стагоддзі, а вось у 17 стагоддзі, паважанае панства, Празарокі вось гэтыя былі уласнасцю знакамітага полацкага арцыбіскупа Іасафата Кунцевіча. Гістарычная даведка. Кунцевіч Іасафат, у свеце Іван. Нарадзіўся ў 1580 годзе ў горадзе Уладзімир-Валынскі, што на Украіне. Уніяцкі царкоўна-палітычны дзяяч Вялікага княства Літоўскага. Пачатковую адукацыю атрымаў у Віленскай праваслаўнай школе. Каля 1599 года прыняў унію і стаў яе гарачым прыхільнікам. Вызначаўся глыбокай рэлігійнасцю і аскетызмам. Таленавіты прапаведнік і місіянер. Пераканаў многіх уплывовых асоб Вільні прыняць унію. Заснаваў навіцыят, установа для праходжання послуху будучых манахаў. Аднавіў царкву і манастыр у Жыровічах. Стаў ігуменам Жыровіцкага манастыра. Удзельнічаў у стварэнні ордэна базылян. З 1618 года архіепіскап Полацкі. Увёў у практыку штогадовыя епархіяльныя саборы, рэгулярныя споведзі духавенства і вернікаў. Дамагаўся ў шляхты вяртання царкоўнай маёмасці. Адбудаваў Сафійскі сабор у Полацку. Энергічна распаўсюджваў унію. У вольны ад малітваў і набажэнстваў час чытаў свяшчэнныя кнігі і складаў свае на старабеларускай і польскай мове. Аўтар шматлікіх палемічных твораў у абарону уніі. У час Віцебскага паўстання у 1623 годзе Іасафат Кунцэвіч быў забіты. Іасафат Кунцэвіч, паважанае панства, ён нарадзіўся вось на Украіне, але ў сям'і беларусаў. А ягоныя бацькі колісь вось пераехалі ва Уладзімир Валынскі. Ну і вось, калі ён падрос, то ягоны бацька, значыцца, свайго сына Івана адправіў вучыцца, конечно, на радзіму сваю, вось у Вільню. Ну, ты радня ўся жыла, і прыглядзелі б за хлапцом. Ну і тут, значыцца, у Кунцэвіча прайшло ўсё ягонае жыццё. І тут, на Беларусі, ён і прыняў сваю пакутніцкую смерць. Ну і расказы, што калі, значит, Іасафат Кунцэвіч ішоў на Віцебск, то яго запыталіся: а чаму ты туды ідзеш? А ён адказаў: іду прыняць смерць сваю, бо так мне наканавана. Відаць, вось, паважанае панства, ён быў яшчэ і правіца. Іасафат Кунцэвіч у Віцебску быў забіты 12 лістапада 1623 года, і ягонае акрываўленае цела віцебляне кінулі ў Дзвіну. І вось за забойства ні ў чым не павіннага полацкага арцыбіскупа віцебляне былі вельмі жорстка пакараны. Было арыштавана больш за 100 чалавек. І вось камісія каралеўская на чале з Львом Сапегай 19 з іх прысудзіла да пакарання смерцю. За гэтае забойства Віцебска пазбавілі магдэбургскага права і разбурылі іхнюю ратушу. А з усіх цэркваў Віцебска тады паздымалі званы. І за забойства Іасафата Кунцэвіча старажытны горад Віцебск пакрыўся ганьбаю. 16 траўня 1643 года рымскі папа Урбан VIII далучыў вось Іасафата Кунцэвіча да блажэнных пакутнікаў каталіцкай царквы. А уніяцкай царквою тады было зацверджана свята ў гонар Кунцэвіча. Тады ж пачалі пісаць ягоныя абразы, а да яго труны з мошчамі пайшлі паломнікі шматлікія з Украіны, Літвы, Беларусі, Польшчы. Ну, а у 19 стагоддзі рымскі папа Пій IX, ён блажэннага Іасафата Кунцэвіча далучыў да ліку каталіцкіх святых. І на сённяшні дзень вось рэліквіі Іасафата Кунцэвіча святога знаходзяцца ў Рыме у базыліцы святога Петра. Іасафату Кунцэвічу вось празарокі належалі до 1609 года. Ну, а пасля гэтага года, значыцца, тут з'явіліся ўжо новыя гаспадары. Гэта Ян Рагоза і ягоная жонка Еўфімія Маслава. Ну і па ўсім відаць, паважанае панства, што гэты Ян Рагоза, ён быў блізкім родзічам уніяцкаму дзеячу, такому знакамітаму Міхалу Рагозе. Гэта менавіта вось пад кіраўніцтвам Міхала Рагозы ў 1596 годзе была прынятая Брэсцкая унія, і уніяцкай царкве Міхал Рагоза меў тытул мітрапаліта. Рагозам празарокі належалі до 1629 года. Ну, а пасля іх тут ужо ўладарылі шляхцічы Туковічы. Ну, а ў 1664 годзе Стэфан Туковіч прадае вось гэтыя празарокі шляхцічам Шчытам. І тут ужо ўладараць шляхцічы Шчыты. Ну, а пад канец 17 стагоддзя быў тут такі польскі падкаморы Юстын Шчыт. Дык вось ён у Празароках збудаваў невялічкі касцёл і запрасіў сюды, у гэтую вёску, манахаў-францысканцаў. Манахі-францысканцы, яны вось тут у Празароках збудавалі сабе кляштар, жылі ў гэтым кляштары і маліліся пану Богу. Ну і сваімі вось добрымі ўчынкамі, сваімі паводзінамі яны тут наварочвалі люд на шлях Хрыстовы. Ну, манахі-францысканцы гэта быў такі жабрацкі ордэн, таму яны ўсіх тут людзей вучылі, што жывіце вось духоўным жыццём, не збірайце багатства вось на зямлі, збірайце на небе, вось любіце адзін аднаго, шануйце адзін аднаго і дапамагайце адзін аднаму. А манахі-францысканцы вось тут у Празароках яны жылі ад канца 17 стагоддзя до 19 стагоддзя. Ну а вось у 19 стагоддзі яны былі вымушаныя пакінуць гэтае паселішча. Ну а справа тут вось у чым. Справа ў тым, што вось у ноч на 29 лістапада у Варшаве пачалося паўстанне супраць расійскіх войск. Ну гэта паўстанне было за аднаўленне Рэчы Паспалітай і Вялікага княства Літоўскага у межах 1772 году, ну да першага падзелу Рэчы Паспалітай. Ну і я вам скажу, што ў нас на Беларусі вось гэты паўстанскі рух вось пачаўся ўжо ў студзені 1831 года. У гэтым паўстанні прымалі ўдзел у большасці гэта шляхта. Ну і таму паўстанне гэта і называлі шляхецкае паўстанне. І вось на Глыбочынне тут паўстанцаў вельмі падтрымалі, добра падтрымалі іх. Ну і падтрымалі паўстанцаў тут і манахі-францысканцы, за што пасля паразы паўстання, самі разумееце, яны былі вымушаныя пакінуць гэтае паселішча. Разам з манахамі-францысканцамі прымаў удзел у паўстанні тут шляхецкім і гаспадар тагачасны вось Празарокаў, гэта Міхал Храпавіцкі. Міхал Храпавіцкі, ён, значыцца, быў маршалак шляхты Дзісненскага павета. І як маршалак вось, ён і з'яўляўся тут арганізатарам паўстання вось у гэтым павеце. І падчас паўстання Міхал Храпавіцкі камандаваў аддзелам кавалерыі. За ўдзел у шляхецкім паўстанні у Храптовічаў Празарокі канфіскавалі. Пасля Храптовічаў тут кіраваў нейкі барон Аркадзь Кройц. З 1848 года пры ім тут было 14 двароў, у якіх пражывала 103 жыхары. А з 1856 года тут пачала працаваць школа, у якой навучалася 48 вучняў. А вось 14 жніўня 1892 года у Празароках адбылася трагедыя. Згарэла ледзь не палова мястэчка. Згарэў тады касцёл і кляштар францысканцаў, і наогул усе касцёльныя збудаванні. Пасля пажару Празарокі вось пачалі адбудоўваць наноў, ну і тады ж пачалося будаўніцтва новага касцёла. На гэты раз ужо цаглянага касцёлу. І гэты касцёл быў збудаваны ў 1907 годзе. І асвечаны ён у гонар найсвяцейшай Паны Марыі. Але вось за савецкім часам гэты касцёл узялі і зачынілі, яго ператварылі ў зернесховішча. І вось толькі напрыканцы мінулага стагоддзя гэты касцёл зноў вярнулі вернікам, і тут ідуць набажэнствы. У Празароках, паважанае панства, быў і касцёл, была і царква, была тут, паважаны, і сінагога. Ну, а якое ж беларускае мястэчка без сінагогі? А Празарокі гэта было мястэчка. А тут жа, паважанае панства, была і валасная управа, тут была і пошта, тут была, значыцца, і аптэка, тут жыў колісь і земскі, і судовы следчы. Ну, а кожны панядзелак тут праходзілі кірмашы. А яшчэ, паважанае панства, што тут цікавае было, тут было цікавае тое, што тут дзейнічаў прафесійны беларускі тэатр. Уяўляеце? Можна сказаць, што гэты тэатр быў створаны вось тут у Празароках, бо вось тут побач з Празарокамі у фальварку Палевачы нарадзіўся бацька беларускага прафесійнага тэатра Ігнат Буйніцкі. Гістарычная даведка. Буйніцкі Ігнат Цярэнцевіч нарадзіўся 10 жніўня 1861 года. Беларускі актор, рэжысёр, тэатральны дзеяч, пачынальнік беларускага нацыянальнага прафесійнага тэатра. Са шляхецкай сям'і. Скончыў Рыжскае каморніцкае вучылішча. Вучыўся ў прыватнай драматычнай студыі ў Вільні. Вёў гаспадарку ў Палевачах, што дало магчымасць мець матэрыяльную базу для стварэння тэатра. З 1905 года Буйніцкі сістэматычна праводзіў у Палевачах і Празароках вечарыны танцораў, спевакоў, дэкламатараў, музыкаў, паказваліся драматычныя спектаклі. Вакол Ігната Буйніцкага арганізавалася група аматараў сцэны, напоўненая таленавітымі драматычнымі акцёрамі і спевакамі. Група Буйніцкага стала прафесійнай і атрымала назву «Першая беларуская трупа Ігната Буйніцкага». Тэатр Ігната Буйніцкага шмат гастраліраваў па Беларусі. Даваў спектаклі ў Вільні, Петербургу, Варшаве. Расійскія царскія ўлады непрыхільна ставіліся да паказу са сцэны твораў на беларускай мове. Пад ціскам расійскіх царскіх улад Ігнат Буйніцкі ў 1913 годзе быў вымушаны закрыць свой тэатр. У 1913 годзе Ігнат Буйніцкі быў вымушаны распусціць свой тэатр, а ў 1914 годзе ён пачаў ствараць новы, але тут пачалася першая сусветная вайна. І Ігнат Буйніцкі служыў у расійскім войску падчас гэтай вайны з немцамі. Ну і вось там у 1917 годзе ён раптоўна памёр. І пахавалі яго, дзе ён служыў, у Палачанах. Ну а пазней перавезлі ўжо ў родныя Палевачы, вось тут побач. І вось цягам часу магіла яго згубілася, там пра яе забылі ўсе, і толькі ў 1970-х годах Владимир Караткевич адшукаў магілу Ігната Буйніцкага, і ў 1975 годзе ягоныя астанкі вось былі перавезены сюды у Празарокі, і яго пахавалі вось тут на галоўнай плошчы Празароках. І сёння тут вось знаходзіцца магіла стваральніка сучаснага беларускага тэатра Ігната Буйніцкага. Вось тут у Празароках я знайшоў такі вось вазочак, і магчыма, што на гэтым колішнім вазочку яшчэ ездзіў сам Ігнат Буйніцкі. Вось Ігнат Буйніцкі быў шляхціч, паважанае панства, які палова трупы была шляхта. І яны на сцэну вось выходзілі, значыцца, заўсёды ў ботах, у прыгожых такіх беларускіх строях. Гэта пазней, як такі ўжо спектакль пра беларусаў, то на сцэну ўжо выходзяць у лапцях, у анучах. А пры Буйніцкім не, у яго тэатры такога не было. Можа таму, што Буйніцкі па паходжанні быў шляхціч, і ён ведаў, што такое сапраўдная беларуская культура. Вось гэтая праваслаўная царква, яна была збудаваная ў 1909 годзе. І асвяцілі яе ў гонар святых апосталаў Пятра і Паўла. Ну і вось гэта царква, яна тут дзейнічала і за савецкім часам. За саветамі гэту царкву не закрывалі. І гэтай царкве ўжо больш за 100 гадоў. Яна лічыцца помнікам архітэктуры рэтраспектыўна-рускага стылю. Ігнат Буйніцкі тут у Празароках працаваў таксатарам, ну гэта значыць землемерам быў. І ён распрацоўваў план вось зямельны, на якім месцы будзе стаяць, вось будавацца гэты храм святых апостолаў Петра і Паўла. А яшчэ ён разам са святаром вось кіраваў будаўніцтвам гэтай царквы. І ў яго была казна, і ён разлічваўся з людзьмі, якія працавалі тут на будоўлі храма. Ну а яшчэ вось у гэтай царкве святых апостолаў Петра і Паўла ёсць абраз святого Мікалая, ён за царскімі варотамі знаходзіцца. І вось гэты абраз за савецкім часам кралі два разы, сюды заладзілі злодзеі. І гэты абраз скрадалі адсюль, і два разы гэтых злодзеяў лавілі, і гэты абраз вяртаўся зноў у гэты храм. І абраз святого Мікалая тут лічаць як бы, ну, заступнікам гэтага храма. Вось у Празароках захаваліся колішнія назовы вуліц. Тут ёсць вуліца Зарамхоўская, ёсць вуліца Цэнтральная, ёсць вуліца Вакзальная, а самыя старажытныя тут дзве вуліцы. Гэта вуліца вось Полацкая і вось гэтая вуліца Літоўская. Гульні дзіцячыя, рэчка і лес мне упрыгожваюць лепшыя сны. Ва ўспамінах аб мінулым парадзіме сон жыве мроямі светлымі вечнай вясны. Час няўмольна там старыць матуль і успамінамі кліча дзяцей. Дождж і вецер там такі, аж сонца свеціць, як усюль, толькі чамусьці там неба бліжэй. У Празароках тут жа захаваўся панскі дом. Вось гэта. Гэта дом генерала Мухіна. Генерал Мухін атрымаў вось гэтую вёску Празарокі за тое, ну, што удзельнічаў у задушэнні паўстання Кастуся Каліноўскага. І вось за задушэнне паўстання яму пажалавалі Празарокі. Но, кажуць, што сам ён жыў у Петербургу, гэты генерал, але тут збудаваў дом гэты драўляны, і сюды на лета прыязджала адпачываць ягоная сям'я. Ну, палова дома зараз абвалілася, але другая засталася цэленькая. І тут у гэтай палове дома яшчэ і па сённяшні дзень жывуць людзі. Справа, распачатая тут Ігнатам Буйніцкім, жыве і па сённяшні дзень. Тут вось ёсць тэатр у школе дзіцячы, свой школьны, дзе дзеткі ставяць і граюць спектаклі. Ёсць тут свой тэатр такі фальклорны і ў клубе мясцовым. Но пакуль прафесійны тэатр такога не мае, але думаю, што хутка будзе. І мы з вами яшчэ будзем прыязджаць сюды на прэм'еры вось у Празарокі. А яшчэ, пажанае панства, вось у школе ў Празароках мясцовымі настаўнікамі настаўнікамі, вучнямі створаны музей, музей Ігната Буйніцкага. І вось у гэтым музеі ёсць такія рэчы, якімі калісьці карыстаўся сам Ігнат Буйніцкі. Вось это ягоны стол, за кім сядзеў працоўны, і вось ягоныя кніжкі тут ляжаць. Пра Ігната Буйніцкага тут усе вельмі добра ведаюць і ўспамінаюць яго заўсёды цёплым, харошым словам. І вось было б вельмі добра, каб тут у гэтай вёсцы праз арокі раз на год ладзіўся такі, ну, фестываль прафесійнага тэатру у гонар Ігната Буйніцкага. Ну што ж, паважанае панства, поспехаў вам, усім самага найлепшага і да сустрэчы праз тыдзень у новым месцы і ў гэты ж час. Да пабачэння!